Калі моя дачка даведалася, што 21 траўня беларусы адзначаюць дзень палітвязня, то спыталася: «А гэта татаў дзень?» Я адказала: «Так, твой тата – твой герой. І гэта ягоны дзень. Гэта дзень многіх татаў, мамаў, братоў, сясцёр, дзядуляў і бабуляў, якія прызнаныя палітвязнямі. Гэта дзень, які адгукаецца ў сэрцы кожнага беларуса і ў тысячах сэрцаў нашых дзетак. Па сутнасці, не засталося ніводнай беларускай сям'і, якую тым ці іншым чынам не закранулі рэпрэсіі. Тысячы беларускіх дзяцей растуць у няпоўных сем'ях толькі таму, што так захацеў дыктатар. Супольна з іншымі арганізацыямі мы ладзім усемагчымую падтрымку для іх. Але будзем шчырымі, ніякія падарункі не кампенсуюць дзецям іх скрадзенага маленства. Не вернуць адабранага часу, які яны маглі правесці з роднымі. Бо папросту пасядзець на руках у таты ці абняць маму ёсць найвялікшая каштоўнасць для кожнага дзіцяці. Нашы дзеці пазбаўленыя такой магчымасці. За кратамі мужчынам цяжка. Яны выходзяць з турмы іншымі людзьмі. Але знаходзіцца ў затачэнні жанчынам, не бачачы, як растуць іх дзеці, гэта асобная пакута. Гэта асабліва жорсткае выпрабаванне і здзек. А многія не ведаюць, ці атрымаюцца іх увогуле нарадзіць дзяцей пасля ўсіх катаванняў. У 2020 годзе, калі я была вымушаная з'ехаць з Беларусі, разуменне таго, што я магу страціць сваіх дзяцей на дзесяцігоддзі, было не апошняй з прычынаў, што я абрала гэты шлях. Я часта размаўляю з палітзняволенымі, што выйшлі з-за кратаў, часта камунікую з сем'ямі палітычных вязняў. І штодня яны сутыкаюцца з вялікай колькасцю выклікаў. Легалізацыя, уладкаванне дзяцей у сады, школы, гурткі, клопат пра сябе і іншых. Бясконцыя зборы на перадачкі і пасылкі ў турму, што для многіх з'яўляецца проста непад'ёмным. А яшчэ родныя палітзняволеных бяруць на сябе клопат за тых сваякоў, якія вымушана аказались на іх забеспячэнні, і найчасцей гэта дзеці. 1, 2, 3, 4 дзіцяці. А часам размова пра 7, 10 ці больш дзяцей. А таксама пра родных у сталым веку, пра непаўнаўспраўных крэўнікаў. Штодня родныя палітвязняў павінны быць і псіхатэрапеўтамі для сваіх блізкіх, і тых, што знаходзяцца за кратамі, і тых, што апынуліся пад іх апекай. Гэта няспынная эмацыйная і маральная падтрымка, якая вымагае неймавернага душэўнага рэсурсу. Ёсць адна думка, з якой штовечар кладуцца спаць сем'і палітзняволеных, і я ў тым ліку. Я думаю, ці жывы мой родны чалавек, ці здаровы ён. Мы не можам быць упэўненыя, што з нашымі блізкімі ўсё ў парадку, і гэта моцна дэстабілізуе. Але мы попросту не маем шансу зламацца. Не так даўно я прачытала ўспамін блогеркі Вольгі Такарчук. Калі яна сядзела ў турме, то атрымлівала лісты ад сына. І ў іх ён пісаў, што марыць хоць на імгненне абняць маму. І цяпер многія мараць пра гэта, і я ў тым ліку. Я б хацела, каб здарыўся цуд, і мае дзеці змаглі абняць свайго бацьку. Але гэты цуд толькі ў нашых руках. Цяпер Вольга разам са сваімі дзецьмі, але многія маленькія беларусы і беларусачкі працягваюць сніць абдымкі бацькоў. І наша задача, каб кожнае дзіця змагло абняць свайго маму і свайго тату, якіх у іх забраў рэжым. Тое, што сістэма Лукашэнкі цяпер робіць з нашымі блізкімі, мае назву. Гэта называецца катаванне. А яшчэ ёсць спецыяльны тэрмін – інкамунікада. Калі для палітзняволеных не прыходзяць не толькі навіны з волі, але нават лісты ад родных. Бадай кожная мама не вытрымае і дня, каб не патэлефанаваць і не спраўдзіць, як яе дзіця. У бацькоў палітзняволеных такой магчымасці няма. Мой Сергей, я памятаю, калі ездзіў у далёкія камандзіроўкі, таксама рэгулярна звязваўся са мной, каб спраўдзіць, як там дзеці.
Ягоны голас апошні раз мае дзеткі чулі ў 20-м годзе, 4 гады таму. І так адбываецца з многімі. І гэта асобная, вялікая наша трагедыя, наша боль. Менавіта таму так важна дабівацца пра вызваленне палітзняволеных. Вызваленне беларусаў і беларусак, узятых у закладнікі рэжымам. І гэта наша супольная адказнасць. Мы хочам вызваліць не проста сваіх любых, сяброў, сваіх аднадумцаў і блізкіх. Мы нясем супольную адказнасць за тое, каб уратаваць нашых дзяцей і іх будучыню. І гэта не толькі наша адказнасць, гэта адказнасць усяго свету. Таму на ўсіх сустрэчах я не стамляюся і не стамляюся паўтараць як заклён: свабоду палітвязням, свабоду палітвязням, свабоду палітвязням. Мы павінны зрабіць усё магчымае, каб іх вызваліць. Мы дамо рады толькі, калі падключыцца кожны. Хтосьці можа дапамагчы сваім рэсурсам, нехта часам, сваімі ўменнямі. Гэта змаганне за сем'і ў вузкім сэнсе і ў шырокім, за ўсіх нашых родных, за нашу Беларусь. Я б звярнулася да кожнага. Сапраўды, дапамагаць можна не толькі грашыма, хаця і гэта важна. Калі вы маеце час у Варшаве, вазьміце, напрыклад, у бабулі Ганны Канавалава яе ўнукаў. Схадзіце з імі ў заапарк, намалюйце паштоўкі для таты і мамы ў турму, пагуляйце ў футбол, пакатайцеся на роліках. Калі вы маеце рэсурс у Вільні, пабудзьце з малодшым сынам палітзняволенай Паліны Шарэнда-Панасюк Сташкам. Схадзіце з ім пагуляць, памалюйце, пакуль ягоны тата Андрэй займаецца побытавымі ці легалізацыйнымі справамі са старэйшым сынам. Паліна днямі мусіла выйсці на волю, але так і не выйшла. Ужо чарговы раз яе сыноў і мужа падманулі, а на Паліну завялі чарговую крымінальную справу. А пакуль маленькі Сташак спраўляецца з траўмай, ягоную маму забралі на вачах хлопчыка. Ягоная мама змагаецца за сваё жыццё. Кожны можа нешта зрабіць, бо я перакананая, што практычна ў кожнага беларуса ёсць знаёмая сям'я палітвязняў. Дарагія сябры, кожны наш дзень – гэта проста дзень са сваімі складанасцямі і радасцямі, напрыканцы якога мы абдымаем нашых дзяцей. Кожны дзень для нашых палітвязняў гэта бясконцае выпрабаванне. А напрыканцы дня ў турмах, калоніях і СІЗА яны абдымаюць толькі надзею на нас. І мы не можам іх падвесці. Мы павінны казаць пра іх на ўвесь свет. Цяпер мы голас палітзняволеных. Мы ведаем і памятаем. Нашы палітзняволеныя, родныя, сапраўдныя героі Беларусі. Дзякуй за ўвагу, сябры.